Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Гэта эфір з нагоды ініцыятывы штаба Віктара Бабарыкі пра тое, што ўсе беларусы, усе ахвочыя беларусы, усе прыхільнікі гэтага неадбыўшагася кандыдата ў прэзідэнты, калі яны хочуць, могуць выступіць даручальнікамі ў яго справе. Гэтую ініцыятыву напярэдадні агучыла каардынатарка штаба Віктара Бабарыкі Марыя Калеснікава. Яна звярнулася да беларусаў з такім традыцыйным YouTube-стрымам і вось распавяла, што можна, што гэта дазволена законам, аднесці заявы ў КДБ, запоўненыя заявы ў КДБ, дзе прынамсі да ўчорашняга вечара знаходзіліся Эдуард Бабарыка, кіраўнік ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыка, і сам Віктар Бабарыка знаходзіліся па абвінавачаннях у крымінальных злачынствах. Што адбылося далей? У 16:00 збіраліся беларусы пачаць заносіць гэтыя заявы ў камітэт дзяржбяспекі. Гэта было абвешчана па такіх прыватных каналах. Журналісты таксама пра гэта ведалі і таксама пачалі збірацца да будынка камітэта дзяржбяспекі. Хто каб весці стрым, хто каб проста быць сведкам гэтай падзеі, хто каб інтэрв'юваць тых беларусаў, якія збіраліся стаць даручальнікамі ў справе Бабарыкаў. Але, як гэта часта адбываецца ў нас у краіне, адбыліся, што сказаць, прэвентыўныя затрыманні. Спачатку мы даведаліся, што затрыманая здымачная група Белсата, тэлеканала Белсат. Кацярына Андрэева, карэспандэнтка Белсата, распавяла пра гэта вельмі кароткім постам, затрыманыя абодва. Цяпер мы ведаем, што затрыманыя адзін ці два, пакуль не зразумела, журналісты Тутбая. Што робім мы? Мы не хочам заставацца ў баку ад гэтай ініцыятывы. Еўрарадыё мусіць асвятляць тое, што адбываецца, асвятляць выбарчую кампанію. Гэта, безумоўна, грамадска важная падзея. Таму мы ўсё ж такі адправілі сваіх журналістаў, нягледзячы на тое, што папярэднія стрымы, спробы папярэдніх стрымах былі перарваныя на падлёце, так бы мовіць, мы адправілі сваіх журналістаў да будынку КДБ. Зараз яны на падыходзе. Мы знаходзімся з імі на сувязі. Мы бачым, як яны зараз ідуць да гэтага будынку, але зараз яны яшчэ на падыходзе і паказваць няма чаго. Калі яны падыдуць, мы пераключымся, звяжемся з імі і тады даведаемся, што ж там адбываецца. Сам мяне завуць Павел Свярдлоў, я сам быў раніцай і ўдзень побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі, праходзіў проста па вуліцы Камсамольскай побач з ім па прыватных справах, і там не было ніякай, скажем так, чаргі з незадаволеных беларусаў, з беларусаў, якія хацелі б стаць паручальнікамі, але там была заўважная актыўнасць людзей у цывільным. Яны былі літаральна паўсюль, без жартаў, на тэрасах тых кавярняў, якія там ёсць, хадзілі туды-сюды побач. Стаў я сведкам вельмі цікавай падзеі. Ведаеце, калі прыводзяць такія вялікія бутэлькі з вадой, кур'ер, якіх прывозіць, ён іх заносіць у будынак, а пасля ці ў кватэру, а пасля выносіць пустыя бутэлькі. Дык вось у камітэце дзяржбяспекі это ўсё адбываецца па-іншаму. Па-іншаму, таму што ось я бачу, што нешта адбываецца там, але яшчэ пакуль што незразумела што. Значыцца, у камітэце дзяржбяспекі это ўсё па-іншаму. Пустыя бутэлькі на ганак выносяць супрацоўнікі КДБ, яны ж забіраюць поўныя бутэлькі назад, то бок субардынацыя адбываецца. Наша здымачная група блізка падышла ўжо да будынка КДБ. Неўзабаве мы пераключымся на стрым з імі, пакуль што хлопцы не затрыманыя, і я думаю, што неўзабаве можна чакаць ад іх трансляцыю. Заявы, пра якія казала ўчора Марыя Калеснікава з штаба Віктара Бабарыкі, варта прыносіць, такі, як бы это сказаць, прыёмны пакой, прастору, дзе прымаюцца дакументы збоку. Яна збоку ад галоўнага ўвахода ў КДБ па вуліцы Камсамольскай.
ведаеце, ёсць такая традыцыя ў беларусаў гэтым летам пратэставаць чэргамі там, дзе гэтую чаргу можна легальна стварыць. Ну і што? Спроба стварыць чаргу да будынка камітэта дзяржбяспекі. Гэта занадта вялікая дзёрзасць. Ці ўсё ж такі улады на хвалі таго, што зараз ідзе выбарчая кампанія, і на хвалі таго, што занесці дакументы ў падтрымку Віктара Бабарыкі у КДБ, няхай сабе і ў КДБ, гэта цалкам легальная дзея. Улады сцерпяць гэтую чаргу. Неўзабаве мы паглядзім на гэта. Зараз я раблю такую паузу, таму што бачу, што хлопцы гатовыя стрыміць, але мне здаецца, што ў іх ёсць нейкія праблемы з інтэрнэтам. Гэтага можна было чакаць. І так, мы маем магчымасць вывесці ў эфір нашага карэспандэнта Міхася Ільіна. Я папрашу нашага рэжысёра трансляцыі гэта зрабіць. Міхась, ты ў эфіры. Так, всім прывітанне. Мы зараз знаходзімся у бару насупраць уваходаў у галоўнага будынку КДБ. Ну і зараз папрошу нашего аператора крыху падысці да акна і паглядзець, што там адбываецца. Некалькі людзей стаялі насупраць будынка, але зараз там стаіць легендарны сіні бусік. Побач з ім нейкія супрацоўнікі у грамадскай форме. Адсюль не бачна, але на куце каля праспекту Незалежнасці стаяць супрацоўнікі ДАІ з рацыямі. То есть будынак КДБ з усіх бакоў аточаны. Ну, зараз, калі паглядзець, вось літаральна хвілінку таму каля бару стаялі нейкія маладзёны, але не зніклі. Відавочна, магчыма, яны самі зайшлі. Але вось зараз тут стаіць нейкі малады чалавек, я не ведаю, ці гэта супрацоўнік, ці гэта зараз паспрабую выйсці на вуліцу і паглядзець, што там адбываецца. Міхась, калі ты мяне чуеш, значыцца, там зараз пуста на тым баку, так? Мы бачым уваход, вось там, злева, мы бачым уваход у менавіта гэтую прыёмную. Бачылі толькі што. Все так. Вось Міхась пайшоў на вуліцу, але чамусьці спыніўся. Цяжка сказаць, тут натоўпу ці чаргі дакладна няма. Ёсць пэўныя людзі, яны сядзяць таксама каля нейкіх бараў. Цяжка зразумець, гэта людзі, тыя, хто хацелі прыйсці з заявай у КДБ, ці гэта проста нейкія мінакі, якія вырашылі пастаяць і зразумець, чаму вось тут супрацоўнікі ў штатскам рэзка з'явіліся ў гэтым месцы. Міхась, я думаю, што... спрабаваць выйсці на вуліцу і падзняць гэтых людзей, але цалкам магчыма, што гэта скончыцца таксама нашым затрыманнем, як і нашых калегаў перад гэтым. Так, нагадаю, што як мінімум 3 журналістаў былі затрыманыя. Падысці. За мной можна пабачыць супрацоўніка міліцыі, ДАІ. Далей стаіць сіні бусік, за ім таксама стаяць супрацоўнікі ў грамадскай форме. Павольна нейкія мінакі праходзяць, але цяжка зразумець, гэта удзельнікі планаванай, ну, можна так выразіцца, акцыі. Вось акурат каля бару стаіць нейкі малады чалавек, але цяжка зразумець, гэта удзельнік гэтай акцыі ці проста супрацоўнік таксама ў грамадскім. Так што нейкіх рухаў пакуль тут не адбываецца.
Зараз я паспрабую выйсці на вуліцу, можа все ж таки падзнімем людзей, якія злева ад выхада ў гэты бар стаяць. Цяжка з гэтай вуліцы людзей, гэта не больш за 10 чалавек. Ну, і тут з адваротнага боку, калі паглядзець, таксама 3 чалавекі стаяць. Будынак КТБ. А можете нам подсказать, какая тут ситуация сейчас? Ми зараз знаходимося у прямому ефірі Євроради. Да. Мы так поняли. Вот подъехали, да, хотим дать поручительство за Виктора Бабарика, потому что считаем, что несмотря на то, что он находится сейчас в статусе, как я понимаю, подозреваемого, да, мне кажется, мера пресечения выбрана слишком жесткая. Вот, он вполне может находиться дома. Нету никаких причин полагать, что он сможет сбежать из страны. Сейчас границы везде закрыты, что его не смогут найти или что-то такое. Поэтому я считаю, что можно поручиться за то, что Виктор Бабарик будет себя хорошо вести дома. Вот. Ничего нарушать не будет. Як ви про гэтую ініцыятыву даведаліся па паручальніцтве? Ой, ну, телеграм-каналы и на основном канале в Ютубе обращение Марии Колесниковой тоже вчера посмотрели, да. Ну, все, што я вам могу падсказаць, вось уваход у КДБ, нейкай чаргі тут не бачна, і апошнія навіны, што затрымалі нашых калегаў з Белсату і Тутбаю, так што мы пакуль што працуем у такім так, з бару, як вы маглі заўважыць. Поспехов вам, будем Да, сочить. понятно. Спасибо. Хорошо. Сейчас будем заполнять тогда и пойдем. Окей, дзякуй. Вось мы зараз пагутарылі з маладымі людзьмі, якія адпаведна прыйшлі, каб падаць гэтую заяву паручальніцтве, каб была зменена мера пресячэння Віктару Эдуарду Бабарыка. Але калі паглядзець вось непасрэдна, не ведаю, ці было вам бачна, каля ўваходу непасрэдна у будынак КДБ, вось там нейкай чаргі няма захвотных. Вось маладыя людзі пашлі далей, ну паглядзім, можа. Чытаецца будынку. Так, зараз мы хіба перададзім слова нашай студыі нашаму галоўнаму рэдактару Паўлу Свярдлову. Што ж, пакінем цяпер на нейкі час хлопцаў у кавярні побач з камітэтам дзяржбяспекі. Мы за тым, што з імі адбываецца зараз, назіраем і вельмі хвалюемся. Ідуць каментары нам пад гэтым эфірам, сумныя каментары. Па-першае, заўважаю, што это новы ўзровень працы. Бедлагі, журналісты вымушаныя па кавярням хавацца. Трындзец. Таксама нам пішуць, што ўсе, хто прыйшоў, я думаю, што, канешне, гэта не ўсе, але я думаю, это шмат людзей з тых, хто прыйшоў зараз падаваць скаргі, яны пахаваліся па кавярнях і цяпер чакаюць, што адбываецца. З двума з такіх людзей, мужных хлопцаў, маладых, нашыя калегі мелі кароткую размову, і калі шчыра, гэта была вельмі светлая размова. Я натхніўся тым, што людзі не баяцца, нягледзячы на тое, што чуткі пра затрыманні ўжо пацяклі па тэлеграм-каналах і па іншых медыях. Бачу ў Фэйсбуку пост ад адной жанчыны, гэта пост падзамочны, але яна піша, што яе сын у камітэце дзяржбяспекі, тэлефон адключаны, панёс хадайніцтва за Бабарыку, зайшоў у 14:20, дзяўчына чакала, ёй сказалі праваліваць на аргумент, што чакае, хто вам сказаў, што іх выпусцяць.
Не пішыце каментары спачування, піша гэтая жанчына, калі ўбачыце, якія навіны, пішыце. То бок затрыманні адбываліся ўжо даволі даўно. Тут пазначаны такі час 14:20, гэта 2 гадзіны таму. Гэта за 2 гадзіны да таго, як планавалася неяк цэнтралізавана сабраць прыхільнікаў бабарыкі і каб яны грамадой пайшлі да камітэта дзяржбяспекі і занеслі гэтыя заявы. Нагадаю, што затрыманыя журналісты Белсата, затрыманыя тутбаеўцы, журналісты Еўрарадыё пакуль што на волі і чакаюць развіцця падзеяў, як мы бачым, у кавярні, якая знаходзіцца насупраць КДБ. Што я магу сказаць? Нейкая недапрацовачка, што гэтая кавярня адкрытая, што з яе можна стрыміць, можна перачакаць, канешне, але тое, што журналісты сапраўды мусяць хавацца і працаваць такім чынам, вельмі сумна. Пачытаю крыху каментароў з Ютуба вам. Прывітанне, Паўночная Карэя. Так, дзякуй за працу. Дзякуй вам, сябры, што глядзіце за нашымі стрымамі. Што там за бязладдзе, бязмежжа возле КДБ? Самі бачыце, зараз там парадачак і цішыня. Усё прыстойна. Улады вырашылі не дапусціць гэтай чаргі, не дапусціць таго, каб беларусы выстраіліся. Глядзіце, што там адбываецца. Нейкія людзі ходзяць, да? Вось мы бачым. Нема затрыманняў. Але вось гэты чалавек, дарэчы, які як стаяў, так і стаіць. Вось справа ад вакна, да? І нечага чакае. Мы таксама чакаем, як будуць развівацца падзеі. А гэта, мне здаецца, тыя двое хлопцаў, да, з якімі размаўлялі нашыя журналісты, яны дабраліся на той бок вуліцы, калі я не памыляюся. Што будзе далей? Міхась, калі я не памыляюся, сіні бусік з'ехаў, правільна, з таго бока вуліцы. І Все так, сіні бусік з'ехаў. Зараз попрошу нашего аператора, можа, крыху ці падняцца, ці можаце нам паказаць. Супрацоўнікі сталі. Вось супрацоўнік ДАІ, крыху сапраўды. далей на куце. Вось неяк збіраюцца трохі далей будынку КДБ, бліжэй да Камсамольскай, да пешаходнай часткі Камсамольскай. Вось, нейкія супрацоўнікі з рацамі працягваюць стаяць. Цікава, я бачу раварыстаў. Мінакі падказалі нам, што наконт нас уже перамаўляліся, да? Перамаўляліся супрацоўнікі. Так што, хутчэй за ўсё, хутка будзем таксама затрыманыя. Я думаю, што ўсім відавочна, хто зараз глядзіць можна не гэты выключаць стрым. Можна не выключаць гэты стрым, паглядзіце у прямым эфіры, як гэта будзе адбывацца. Да, усім відавочна, хто глядзіць гэты стрым, што ніякіх падставаў затрымліваць вас ні ў кога няма і ніякіх законаў вы не парушаеце. Просто ходзіце туды-сюды з камерай, паказваеце, што адбываецца ў горадзе Мінску у адной з яго кавярняў. Бачу, Міхась вырашыў на развітанне выпіць вадзічкі крыху. Што ж, гэта правільна. Зараз можам паглядзець, все ж такі ёсць пэўная чарга. Вось бачна, як людзі сабраліся. Спадзяюся, вам бачна гэта. Вось там каля 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, до 10 чалавек стаяць. Вось там ёсць гэта прыёмная. Так, гэта все ж такі 3 чалавекі журналістаў, і каля 6-7 чалавек, все ж такі, як разумею, захвотных падаць гэтую заяву. Каб... Так, зараз штосьці там адбываецца. Вось акурат, здаецца, падходзяць тыя хлопцы таксама, якія з намі размаўлялі перад гэтым. То бок, ужо каля 10 чалавек там збіраецца у пэўную чаргу. Вось тут праходзяць мінакі, якія нас папярэдзілі пра тое, што наконт нас перамаўляліся супрацоўнікі, хіба яны таксама вырашылі павярнуцца. Так, што ж, калі там ёсць журналісты, ёсць мінакі, таксама хіба паспрабуем і мы туды падысці.
Што ж, дзякуй Шчыра Z-бару за тое, што ён не па сваёй волі, не ведаючы нават пра гэта, але спрычыніўся да стрыма Еўрарадыё. Можа, супрацоўнікі гэтай кавярні і не вельмі шчаслівыя зараз тым, што адбылося, і як шмат хто ў Беларусі, хто спрычыняецца да нейкіх пратэстных акцый, яны чакаюць нейкіх санкцый у свой бок. Ну, хачу сказаць, што яны рэальна ні ў чым не вінаватыя, мы іх не папярэджвалі ні словам, ні паўсловам. Вось зараз вы бачыце гэтую чаргу. На жаль, якасць не вельмі крутая. Ну, вось такі інтэрнэт у нас у горадзе. Прынамсі, побач з будынкам камітэта дзяржаўнай бяспекі. Будынак даволі зашыфраваны. І мы бачым, ведаеце, што мы бачым? Прыклад абсалютнай мужнасці. Мне здаецца, што адна справа гэта стаць у чаргу да будынка цэнтра выбаркама ці пасля да пошты, каб падаць заявы ў пісьмовым выглядзе. І зусім іншая справа гэта адважыцца на тое, каб стаць у чаргу побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі, у чаргу да прыёмнай гэтага будынка і стаяць у ёй. Нагадаю тым, хто можа далучыўся да нашага стрыма крыху пазней, учора, 27 ліпеня, каардынатарка штаба Віктара Бабарыкі Марыя Калеснікава агучыла ініцыятыву, звярнулася да беларусаў з просьбай стаць даручальнікамі па змене меры стрымання для Віктара і Эдуарда Бабарыкаў, для кандыдата, не адбыўшагася кандыдата ў прэзідэнты Віктара Бабарыкі і яго сына Эдуарда, які кіраваў штабам. Вось мы бачым зараз, што Міхась Ільін і Арцём Маёраў ужо на тым баку вуліцы, дзе знаходзіцца камітэт дзяржаўнай бяспекі. І вось мы бачым людзей, якія стаяць з хадайніцтвамі ў чарзе. Мне здаецца, што варта з імі паразмаўляць. Там нават дзеткі ёсць. Зараз до нас ідуць. Міхась, перадаю табе слова. Зараз до нас ідуць мэтанакіравана двое супрацоўнікаў АМАПа, магчыма, па нашу душу, так што паразмаўляем з людзьмі, калі нас не затрымаюць ужо пасля таго, як працоўнікі МАП пройдуць. Ну, але мы бачым гэтую чаргу, у ей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, і 10 чалавек застаўся за кадрам, вунь там крыху далей. Я скажу, што это адна з нешматлікіх акцый беларускіх, на якой журналістаў менш, чым яе ўдзельнікаў. Двое супрацоўнікаў АМАП праходзяць побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі, але яны не праяўляюць актыўнасці, яны нічога не кажуць у бок пратэстоўцаў. Міхась, ці можам мы паразмаўляць з той дзяўчынай, якая бліжэй за ўсіх зараз да дзвярэй камітэта дзяржбяспекі? Добрый день. Это прямой эфир Еврорады. Можно с вами поразмовлять? Да, пожалуйста. Расскажите, что отбывается, на что вы сюда пришли? Ну, что отбываются выборы. И ситуация выборная, когда честные люди оказались в тюрьме. Как бы я не могу быть молча это принимать. Поэтому я сюда пришла, чтобы поручиться за честного человека, как честный человек. То есть не давать своего молчаливого согласия на все это. Скажите, ці не было вам страшно сюда приходить? Все-таки это будинок КДБ. Ну, если честно, то нет. Я уже давно в Минске живу и часто мимо него хожу. Мне кажется, что... вернее, я знаю, что я ничего не нарушаю, и я имею право подать это заявление, поэтому мне не страшно. То есть я с паспортом официально, представившись своей подписью, подаю это заявление. Имею право. Як вы лічыце, гэта ініцыятыва падаць парушальніца? Ці можа яна спрацаваць? Ці сапраўды могуць змяніць меру пересечения Виктору и Эдуарду Бабарыка? Ну, я надеюсь, что так будет. Но в любом случае я буду делать все шаги, чтобы этого достичь и не стоять в стороне. Скажите, як долго вы стоите тут в чарзе? Ну, на самом деле недолго, наверное, минут 15. То есть достаточно быстро люди выходят. И плюс, я думаю, сейчас многие на работе. Я как раз дошла в то время, когда еще люди не освободились, поэтому я думаю, что я не буду очень долго стоять. Добре, щиро дякую. Вось мы пагутарылі.
з адной з удзельніцаў гэтай акцыі. Можам паказаць людзей з іншага боку. Таксама там знаходзяцца, здаецца, і супрацоўнікі, якія здымаюцца на камеру, і нейкія маладзёны, якія пакуль што па пэўным прычынам не хацяць пераходзіць вуліцу. Будзем сачыць, што адбываецца. Вы все туда. Ну, вы в курсе, что если вы туда не заходите, это будет считаться несанкционированным митингом. Мы туда заходим, никаких проблем. Я объясняю, что если вы не заходите, это будет считаться несанкционированным У нас уже митингом. смотрите, есть Вы такие будете- условия, даже без проблем. Я вам все разъяснил? Да. Нет, конечно. Так мы стоим, чтобы зайти, конечно. Я не ведаю, ці было вам чутно ці не, што зараз падышлі супрацоўнікі АМАПу і папярэдзілі прысутных аб тым, што калі вы не будете заходзіць, гэта будзе лічыцца несанкцыянаваным мерапрыемствам. Міхась, я па-ранейшаму Для людзей. тут. Ці можаш ты запытацца, так, а яны чаму не заходзяць, у прынцыпе? Гэта чарга, яна ўпіраецца ў дзверы, да, і туды проста не пускаюць зараз людзей? Я маю на ўвазе, Зараз што... спрабуем запытацца. Ну, як людзей, яно хто адбываецца? хоча сходзіць. Мгм. Добра. Оттуда выходит, ты видишь, как Вроде кто-то вышел. Добрый день, гэта прямы эфір Еўрарады, ці можна з вами пагутарыць? Скажыце, калі ласка, мы хацелі бы даведацца, як ввогуле адбываецца працэс гэтай падачы гэтых дакументаў. То бок там чарга ўпіраецца менавіта сюды, ці там недзе людзі збіраюцца ў чарзе жа недзе ў сярэдзіне будынка, ці ведаеце? Честно говоря, даже не знаю, потому что как бы я видел несколько человек стояли здесь, они зашли, но даже не обратил внимания, выходили они или нет. Поэтому и не знаю. Сейчас зайдем и узнаем. А дарэчы, хто-небудзь выходзіў, вы бачылі, каб хто-небудзь выходзіў ужо з будынку? Нет, по-моему, я замечал, что никто пока не уходил из этого здания. А чаму ўвогуле стаеце зараз? Можа, паспрабуеце адразу зайсці? Ну, человек только что зашел. Сейчас подождем, я думаю, пару минут и посмотрим. И спросим, можно ли зайти и подать ходатайство. Добра, шчыра дзякуй. Вось мы чулі пра тое, як мінімум, а народ яшчэ падыходзіць яшчэ больш, можам пабачыць. І працягвае стаяць. Нагадаю, што некалькі хвілін таму супрацоўнікі АМАПу падышлі да натоўпу і папярэдзілі аб тым, што калі людзі не будуць уваходзіць у будынак, гэта будзе лічыцца несанкцыянаваным мерапрыемствам. Зараз я перадам слово студыі Еўрарады Паўлу Свярдлова. Алло, Павел, ці чуеш мяне? Міхась, дзякуй. Ну, перадаюцца, ў прынцыпе, звесткі з месца падзеяў. Ну, па-першае, камітэт дзяржбяспекі ўзяты у такую невялікую аблогу, ці што, можна сказаць, сваімі супрацоўнікамі. Вось, яны там літаральна паўсюль навокал. А па-другое, сярод затрыманых журналістаў, вось мы зараз можам Можна пералічыць... переключыцца на мяне, калі што. Так, што там адбываецца? Нешта адбываецца? Нешта змянілася? Ось до нас падышлі супрацоўнікі, папрасілі адысці ў бок. Ось мы бачым, што пачаліся затрыманні людзей у чарзе. Каля будынку стаяць 3 аўтамабілі. Журналістаў. Нас і іншых выданняў пакуль што не затрымалі. Ось некаторыя людзі ось таксама хіба людзей папярэдзілі, ці можа людзі самі адыходзяць з іншага боку.
таксама пакідаюць гэтую пляцоўку. Три бусіка стаяць каля ўваходу. Ну, акрамя нас тут пакуль што нема. Вось бачна некаторыя людзі, якія ўсё ж такі паспелі адбегчы з шаргі, але працягваюць стаяць на іншым баку вуліцы. Вось бусік з людзьмі, якіх гэта каля 7 чалавек, якіх пагрузілі, вось зараз ад'язджае. Вось нейкая жанчына спрабуе зайсці в будынак. Вось, на жаль, аператор не паспеў пазняць, яе пусцілі туды. Так, вось людзі. Чакайце, давайте паразмаўляем з людзьмі. Скажите, ласка, прямы эфір Еўрарадыё, ці можна з вами пагутарыць? Так, можна. Скажите, ласка, што ўвогуле адбылося ў будынку, што там было? Ну, мы просто бачили, что подъезжая микроавтобус, всех одразу захопили туды, и мы хутчэй туды пошли и попросили, каб нас пропустили хутчэй. Просто сказали, можно нам зайти, мы вельмі боимся. Тады яны нас туды пропустили. Просто у нас забрали гэтыя лісты, якія мы писали, і з пашпартамі сверились, і забрали іх сабе, пасля сказали чакаць тут. Але у нас тут адзін малады чалавек, які з намі быў, ён туды першы увайшоў, мы яго яшчэ чакаем, не ведаем дзе. Што будзеце зараз рабіць? Чакаць гэтага чалавека ці пойдзеце? Так, там прыйдзецца, таму што мы адна сям'я, мы не можам адзін без аднаго. Добра, шчыра дзякуй, бережыце сябе. Ну, вось мы пачулі одну жанчыну. Наколькі я зразумеў, гэта жанчына з шаргі, якая ўсё ж такі паспела забегчы ўнутр будынка ў момант, калі пачаліся гэтыя затрыманні. Нагадаем, што літаральна некалькі хвілін таму да ўваходу ў будынак КДБ пад'ехаў бусік. Пад'ехаў будынак і вычапіў людзей з натоўпу, гэта каля 7 чалавек. На той момант у эфіры, на той момант у шарзе стаяла каля 10 чалавек. Некаторыя паспелі збегчы вокуле, некаторыя паспелі забегчы ўнутр будынка. Ну, я зараз перадам слово нашай рэдакцыі, нашай студыі, але папрашу быць іх досыць напружаная, можа ў любы момант адбыцца затрыманне, у тым ліку і нас. Ну, мы будем працягваць паказваць вас на экранах. Мне здаецца, што самае важнае, што зараз адбываецца ў Беларусі, адбываецца там, побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі. Нагадаю, гэта стрым Еўрарадыё з мінскіх вуліц на заклік каардынатаркі штаба Віктара Бабарыкі і Марыі Калеснікавай прынесці ў камітэт дзяржбяспекі, дзе Віктар Бабарыка прынамсі да ўчорашняга вечара утрымліваўся са сваім сынам Эдуардам. Некалькі дзесяткаў беларусаў адгукнуліся і прынеслі даручальніцтвы аб тым, каб змяніць яму меру стрымання, ну, напрыклад, на падпіску аб нявыездзе ці хатні арышт. Але ў жывым эфіры Еўрарадыё мы бачылі, як спачатку гэтых людзей папярэдзілі супрацоўнікі АМАПу пра тое, што яны быццам бы праводзяць масавае мерапрыемства, несанкцыянаванае, хаця мы проста бачылі, як гэтыя людзі стаялі ў чарзе, таму што падача дакументаў, вось гэтая, яна займала нейкі час, падача заяваў. Літаральна праз пару хвілін пасля таго, як гэта адбылося, да чаргі пад'ехалі некалькі такіх бліскучых
відавочна даволі новых мікрааўтобусаў і адбыліся затрыманні. Чалавек прыкладна 10, ну вось Міха Сельгін у эфіры Еўрарадыё назваў лічбу 7-8 чалавек былі зацягнутыя, в прынцыпе самі зайшлі ў гэтыя бусы і зараз ужо яны з'ехалі. Адной сям'і атрымалася з чаргі уцячы. У нас ёсць у каментарах на ютубе жанчына, якая піша, што затрыманы яе муж. Канешне, у каментарах людзі просто ў гневе. Вось усе ўсё бачылі ў жывым эфіры. Чый самакат, цікавае пытанне. Гэта, мне здаецца, пракатны, гэта ровар пракатны, да, можа, ў прынцыпе, і нічый. Пакуль таго смелага чалавека, які возьме яго ад будынка камітэта дзяржбяспекі. Зараз на дадзены момант вядома, што адпушчаныя журналісты, якіх былі затрымалі побач з будынкам КДБ яшчэ да пачатку нашага стрыма, гэта журналістка Тутбая Елена Толкачова, гэта журналісты Белсата Галіна Абакунчык, Кацярына Андрэева, Антон Сяліцкі, Ігор Ільяш, цэлых 4, фотакарэспандэнт агентства ТАСС у Мінску Наталья Фядосенко. Іх завезлі ў савецкі Раус і пасля таго, як туды прыехаў прадстаўнік, ну, а дакладней прадстаўніца найхутчэй прэс-службы мінскай міліцыі, іх высветлілі, вызвалілі, прабачце. Таксама вядома, што прадстаўнікі менавіта штаба Віктара Бабарыкі таксама былі ў камітэце дзяржбяспекі, яны трапілі туды, і крыху раней, ізноў жа, чым пачаліся затрыманні, чым утварылася вось тая чарга, і яны ўсе былі з хадайніцтвамі, усе падалі хадайніцтвы аб тым, каб Віктару Бабарыкі змянілі, і яго сыну Эдуарду, натуральна, змянілі меру ўтрымання. Бачу сярод іх саму Марыю Калеснікаву, якая звярнулася ўчора з гэтай прапановай, бачу іншых прадстаўнікоў штаба. Што зараз адбываецца побач з камітэтам дзяржбяспекі? Мы працягваем бачыць стрым. Зараз тут ізноў ціха, спакойна і пуста, толькі нечый, дарэчы, ровар, відавочна, ровар непракатны, адзін з двух, так? І сіні бус, такі дзяжурны, сімвал спынення, гвалтоўнага спынення пратэстаў у Мінску з 2011 года стаіць крыху далей на вуліцы Камсамольскай. Што магу сказаць? Міліцыя заўтра, напэўна, выпусціць нейкае тлумачэнне пра тое, як яна навяла парадак на вуліцах Мінска, які быццам бы актыўна парушалі тыя людзі, якія стаялі ў чарзе. Ну, але тыя, хто глядзеў наш стрым, ну, тых, хто не глядзеў, могуць яго адматаць крыху, тыя, хто глядзеў, усё бачылі самі, як чарга, якая спакойна стаіць на вуліцы, можа парушаць грамадскі парадак, пра якое масавае мерапрыемства тут можа быць гаворка. Але гэта вось такія вось беларускія законы, якія робяць любы недазволены пратэст незаконным, а дазволены пратэст, на маю думку, гэта папросту аксюмарон. Дазволены пратэст — гэта, ну, пагадзіцеся, крыху не пратэст. Міхась, вяртаем цябе ў эфір. Калі ласка, распавядзі, што адбываецца, хто гэтыя людзі, якія засталіся побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі. Я бачу рэдактарку Тутбая Вольгу Лойку, там сярод іх, ну, гэта журналістка, натуральна. Вось, хто гэтыя астатнія людзі, чаго яны чакаюць? Можа, у іх затрыманыя нейкія сваякі? Што там адбываецца? Ну, все слушна. Каля будынку, непасрэдна каля ўваходу засталіся журналісты, у тым ліку і мы. Вось выйшаў нейкі мужчына, ён не пахож на чалавека, які падаваў, гэта дакладна не чалавек з натоўпу, які падаваў гэтыя дакументы. Людзі, якія заходзілі, акрамя тых, якімі мы паспелі пагутарыць, пакуль што не выходзілі з будынку, ну, можа, паспрабуем пачакаць іх. Можа, сапраўды гэты працэс падачы гэтага парушальніцтва займае так шмат часу. Пэўная частка чаргі паспела
зайсці туды за гэтыя карычневыя дзверы, так і І паспела выйсці, але як і сказала не паспела дзяўчына, выйсці. так, Ну я так пэўныя нервовая. людзі паспелі выйсці, але як яны нам растлумачылі, яны нібыта гэтай паперкі падалі і адразу збеглі з будынку, не вырашылі там заставацца. Мгм. Наколькі я Ты магу чуеш, што зразумець. я даволі нервова смяюся, таму што гэта ўсё ж такі будынак КДБ і фраза паспелі ўвайсці і не паспелі выйсці. Тут можа быць зусім не жартам, а проста вось такой вось сумнай Калі часткай. наш аператор пакажа, там зараз стаяць 3 аўтамабілі зноў, магчыма, вярнуўся той самы людзей, а магчыма, даехаў такі самы зноў. То есть зараз зноў побач з рынкам стаяць 3 аўтамабілі, 3 мікрааўтобусы. Ось там у канцы будынка працягваюць стаяць людзі у цывільным, перыядычна патрулююць гэту вуліцу супрацоўнікі АМАПа, але як мы бачым, все ж такі нейкі рух пешаходаў, мінакоў не замінаюць яму. Людзі ходзяць все адно. І па гэтаму баку вуліцы, дзе мы стаім, і па адваротнаму. Пакуль што ўсё спакойна. Але новых ахвочых падаць гэтую заяву у будынак КДБ пакуль што не назіраецца. Паспрабуем дачакацца тых, хто ўжо зайшоў у будынак, але пакуль што адтуль не выйшаў. Цалкам магчыма, што яны затрыманыя непасрэдна там. Цікава, на якой падставе можна затрымаць людзей, якія ўсё ж паспелі падаць скаргі за тое, каб Віктару Бабарыку змянілі меру стрымання, бо яны, іх якраз такі немагчыма абвінаваціць у тым, што яны проста прыйшлі да будынку КДБ, каб побач з ім пастаяць. Яны якраз такі выканалі тое, дзеля чаго збіраліся прыйсці. Вось мы бачым за спінай у Міхаіла вальяжна так прагульваюцца двое супрацоўнікаў АМАПу. Мне здаецца, што яны не першы раз праходзяць тут. Магчыма, менавіта яны папярэджвалі людзей з чаргі аб магчымых затрыманнях, не аб затрыманнях, аб тым, што яны ўдзельнічаюць у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, парушаюць беларускае заканадаўства, ну, але яны ўсе ў чорнай форме, у чорных масках і ўсе падобныя адзін на аднаго. Складана сказаць, ці гэта тыя самыя амапаўцы. У каментарах нам нагадваюць, што у 17:00 пачынаецца па беларускім тэлебачанні трансляцыя зваротаў кандыдатаў у прэзідэнты. Гэта літаральна праз 7 хвілін. Я думаю, што да гэтага часу мы свой стрым спынім, каб у вас была магчымасць паслухаць, пра што нам распавядуць нашыя 4 альтэрнатыўныя кандыдаты, 4 кандыдаты рознай ступені альтэрнатыўнасці. Назовём іх так. Першым будзе выступаць Сергей Чэрычань, далей Андрэй Дзмітрыеў, далей у 18:00 мусіць пачаць свой выступ Святлана Ціхановская, а завяршаць будзе у 18:30 Ганна Канапацкая. Александр Лукашенко ад выкарыстання гэтага эфірнага часу адмовіўся. Яго мы і так у дастатковай ступені чуем па беларускім тэлебачанні. Што ж, сябры, вымушаныя я канстатаваць, што гэтым разам улады вырашылі не дазваляць беларусам паказаць свой пратэст, легальны пратэст, не дазволілі стварыць чаргу побач з камітэтам дзяржбяспекі і стаяць у ёй, каб падаць даручальніцтвы аб змене меры стрымання
у дачыненні да Віктара і Эдуарда Бабарыкаў, якія ў СІЗА КДБ найхутчэй утрымліваюцца і зараз. Ёсць інфармацыя, чуткі, што іх перавялі ў СІЗА нумар 1 на Валадарцы, якое там знаходзіцца побач. Міхась, перадаю табе слова апошні раз, каб распавесці, што ўсё ж такі там зараз адбываецца. Мы, ў прынцыпе, бачым, што адбываецца, ну, але ці ёсць нейкія змены, і калі іх няма, будзем завяршацца, каб у людзей быў час змяніць наш стрым на жывы эфір БТ, калі яны хочуць паслухаць выступы кандыдата ў прэзідэнта, але вас, цябе, Артёма, ўсё ж такі заклікаю не спыняць трансляцыю і дайсці да рэдакцыі у жывым эфіры ўсё ж такі, таму што мы разумеем добра, што ваш партызанскі стрым, які пачаўся з кавярні, можа быць так жа па-партызанску перапынены ў якім-небудзь мінскім двары. Што ж, табе слова. Окей, ну, як мы можам пабачыць, вы, пэўна, ўжо самі пабачылі, што нічога не змянілася, людзі не выйшлі, і новага натоўпу, новай чаргі таксама не з'явілася. Ну, таму хіба мы сапраўды ўжо пойдзем у бок нашай рэдакцыі, таму заставайцеся з намі, не пераключайцеся, можа, спадзяемся, што дойдзем спакойна. Усім дзякуй, хто заставаўся з намі. Што ж, сябры, мы бачылі сёння некалькі рэчаў адрозных ад таго, што бачылі падчас беларускіх пратэстаў раней. Па-першае, журналісты былі затрыманыя яшчэ да таго, шмат журналістаў, 6, былі затрыманыя яшчэ да таго, як паспеў пачацца стрым. Як яны толькі з'явіліся побач з будынкам камітэта дзяржбяспекі, вось ён, дарэчы, як я вам і казаў, па ўсім перыметры тут дзяжураць невядомыя, але зразумелыя людзі ў цывільным. Значыцца, яны, журналісты там з'явіліся і іх затрымалі. Журналісты Еўрарадыё былі крыху, я не ведаю, як сказаць. Мы ўжо ведалі проста, мы былі падрыхтаваны. Калі ты нешта ведаеш, ты ўжо ўзброены гэтымі ведамі. Мы пачалі стрым яшчэ ў рэдакцыі. Нашы журналісты перад тым, як выдаць сябе, зайшлі ў кавярню насупраць камітэта дзяржаўнай бяспекі і адтуль пачалі праз вакно і з летняй тэрасы паказваць з дворыка там, што ж адбываецца побач з будынкам КДБ. Тады там не было ўжо ніякай чаргі, людзі, напужаныя затрыманнямі, чакалі, што будзе далей на іншых баках вуліцы, у пэўным аддаленні, і нават у той же самай кавярні. Побач з кавярняй мы паразмаўлялі з двума хлопцамі, якія прынеслі, адгукнуліся на просьбу Марыі Калеснікавай, каардынатаркі штаба Віктара Бабарыкі, і прынеслі хадайніцтва аб тым, даручальніцтвы аб тым, каб яму змянілі меру ўтрымання, напрыклад, на хатні арышт ці на падпіску аб нявыездзе. Яны казалі, што Віктар Бабарыка наўрад ці куды-небудзь з'едзе. Ён публічная асоба, амаль кандыдат у прэзідэнты. За яго вылучэнне, нагадаю, было пададзена 361 тысяча подпісаў, 160 з нечым было залічана, і гэта даволі вялікія лічбы. Іншыя людзі, якіх мы сустрэлі ў чарзе, калі гэтая чарга ўсё ж такі стала побач з будынкам камітэта дзяржаўнай бяспекі, яна ўтварылася, беларусы не спужаліся, хаця, канешне, яна была не такой, як 2,5-кіламетровая чарга да цэнтра выбаркама, калі беларусы прасілі праверыць, ці ўлічаны іх подпіс за таго ці іншага кандыдата, за Віктара Бабарыку, за Валера Цэпкалу. У гэтай чарзе
калі мы падышлі да яе, было не больш за 10 чалавек. Людзі вельмі павольна заходзілі ў будынак КДБ. Як сказала дзяўчына, якая была гатовая, вось яна была першая ў чарзе, яна прыйшла як чэсны чалавек прынесці хадайніцтва за чэснага чалавека. Суда над Віктарам Бабарыкам яшчэ не было. Ён зараз у гэтай справе праходзіць у якасці абвінавачанага па эканамічных артыкулах, па карупцыйных артыкулах. Але у эфірах дзяржаўных тэлеканалаў яго ўжо ў адкрытую называюць вінаватым, злачынцам, а Лідзія Ярмошына на падставе таго, што следства быццам бы даказала, што ён атрымаў нейкі прыбытак злачынным шляхам, гэта была адна з двух падстаў, на якой яго не зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнты. Вось мы бачым супрацоўніка ДАІ у арцы побач з рэдакцыяй Еўрарадыё. Ён там, у прынцыпе, даволі часта стаіць, асабліва калі Александр Лукашенко куды-небудзь праязджае. І нешта спыніўся наш стрым. Ага, Михась кажа, што ўсё нормально, это просто нейкі тэхнічны прыпынак. Што ж, сябры, побач з рэдакцыяй ўжо знаходзяцца нашыя супрацоўнікі. Я асабіста шчыра дзякую ім за смеласць, таму што вы ўсе добра разумееце, ісці туды да будынку КДБ, ведаючы, што там ужо затрымалі некалькіх журналістаў, на гэта таксама патрэбна самая сапраўдная смеласць і разуменне таго, што праца журналістаў важная і людзям важна ведаць тое, што адбываецца. Калі вы яшчэ тут, падпішыцеся, калі ласка, на соцсеткі Еўрарадыё. Нагадаю вам пра гэтую магчымасць. Зараз вы можете падпісацца і на наш YouTube канал, і ў Фейсбуку, і ў Аднакласніках, і ў Кантакце. Мы вядзем трансляцыі ва ўсіх гэтых сацыяльных сетках. Вось сёння, напрыклад, не было стрыма ад нашых паважаных калег з Радыё Свабода, і быў стрым з Еўрарадыё. Я зараз чую, як нашых журналістаў, які прыйшлі ў рэдакцыю, сустракаюць апладысментамі тыя супрацоўнікі, якія назіралі за стрымам, і спяшаюся да іх далучыцца. Падпісвайцеся на Еўрарадыё, слухайце нас і глядзіце нас. Да пабачэння.